Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі ў нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. А маім суразмоўцам сёння будзе праваабаронца, юрыст праваабарончага цэнтра «Весна» Валентин Стефанович. Добрый день, Валентин. Добрый день. Валентин, па-першае, безумоўна, нагода асноўная для нашай сустрэчы, гэта у даклад, які зачитала Верховный комиссар Организации Объединенных Наций по правах человека Мишель Бачелет. И сярод іншага там назвала, что у Беларуси такі масштабный кризис, кризисная ситуация с правами человека. Але давайте пачнем, может быть, с весны. У якіх умовах зараз даводится жить праваабарончаму центру и праваабаронцам? Скажем так, ситуация складаная, не буду тут нічога хаваць, і на мінулым тыдні адбыўся такі рэйд, як бы мовіць, па шэрагу праваабарончых арганізацый, у тым ліку па вясне, па нашых рэгіянальных аддзяленнях, в выніку чаго была сканфіскавана і тэхніка, і некалькі нашых сябраў выклікаліся на допыты. Сябра рады Зміцер Салавёў атрымаў 12 сутак арышту за бетонную пагоню на сваім доме, які ён 8 гадоў назад вывесіў, і дагэтуль знаходіцца зараз пад арыштам. У нядзелю, я спадзяюся, мы яго пабачым. Але ўсе мы выдатна разумеем, што гэта, так скажем, першыя крокі, паколькі ператрусы адбываліся ў межах узбуджанай крымінальнай справы па 342 артыкуле, гэта групавыя дзеянні, якія груба парушаюць грамадскі парадак, і я так разумею, што органы шукалі сляды магчымага фінансавання гэтых самых групавых дзеянняў. Таму, зараз мы чакаем наступных крокаў, і гэта могуць быць уже і в прынцыпе і затрыманне ў межах крымінальнай справы, якасці падазраваных і абвінавачаных. Таму, канешне, сітуацыя не з лёгкіх. Гэта, калі браць за апошні перыяд, першы такі ператрус, як там юрыдычна правильно сказаць, что это агляд, ператрус. Рознае там можа быць. Першы ператрус за гэты час. За гэты час... Я маю на увазе там за апошнія паўгады, грубо кажучы. Гледзячы, як глядзець, то есть, калі глядзець на все наши аддзяленні, всю арганізацыю ў цэлым, то не першы, бо 4 сябраў нашай арганізацыі знаходзяцца в СІЗА, былі ранейшыя затрыманыя, уключна з Марфай Рабковай, каардынатаркай нашай валанцёрскай службы, і Леонідам Судаленко, кіраўніком гомельскага аддзялення, то у іх у межах справы ператрусы адбываліся і ў кватэры, і на офісах. Але такога тотальнага, так бы мовіць, рэйда па ўсіх аддзяленнях, і ў Менскую, нагадаю, у нас ператрусы былі ў 2 офісах, і у Алесі Біляцкага дома ў кватэры, і еще ў шэрагу нашых сябраў арганізацыі ў Менскую, як Павел Сапелка, напрыклад, той же Зміцер Салавёў, то гэта хіба першы, так. Канапы ж ёсць, я думаю, у офісах там ці у мінскім і гэтым, можа быць, ужо там это раней там знайшлі ў Ціхановска з 3-й спробы, можа з 2-й спробы там у офісе за канапай таксама што-небудзь знойдуць. Не выключана, но прынамсі на в тым ператрусе, якім я прысутнічаў в опісе, і не впісаны $900 000. У опісе у нас на руках таго, што было забрана, і сам протокол ператруса. Але, як мы ведаем, бывае всякае у нас. Валентин, я просто ваши словы далі падставу. Узгадаць я зараз да вас як да юрыста. Вы нагадалі про тое, што было у вясноўца пагоня, цэментная там выява з пагоні на доме, і за гэта яго забралі, прысудзілі суткі. Не будзем зараз чапаць бел-чырвона-белы сцяг. Пагоня — гісторыка-культурная каштоўнасць, афіцыйна прызнана. І скажите мне, як юрыст, як можна патлумачыць сітуацыю, калі ў цябе ёсць афіцыйны сімвал, занесены во все эти реестры, прызнаны гісторыка-культурнай каштоўнасцю, у тебя ёсць пагоня, і ты атрымліваеш суткі. Як юрыст, патлумачце мне, як это можа быць? Я, ведаеце, сказаў бы так, што гэтая пастанова, яна просто яскрава дэманструе ту дэградацыю судовай сістэмы, якую мы зараз назіраем. Тут ёсць шэраг момантаў, на якія варта звярнуць увагу. Па-першае, гэта не публічнае месца. Гэта не публічнае месца, там немагчыма правесці масавае мерапрыемства.
Ну, але ў нас, як мы бачым, практыка пайшла, што вывешванне сцяга на вакне гэта трактуецца як публічнае мерапрыемства, то есть пікет адзіночны в сваёй кватэры на балконе там прыбіранне. Мне ўвогуле падабаецца фармулёўка як выказванне сваёй пазіцыі шляхам вывешвання сцяга. Ну, ўвогуле тэарэтычна можна разважаць на тэму выказвання свайго меркавання, калі вы публічна нешта вывешваеце, да, але зноўку ж давайте вернемся да стандартаў выказвання меркавання, да, то есть это што, была прапаганда некай там расавай варажнечы, вайны ці яшчэ чагосьці? Не, безумоўна, не. А пагоня, як вы правильно адзначылі, гэта гісторыка-культурная каштоўнасць, яна занесена ў реестр афіцыйна. Мала таго, пагоня на сённяшні дзень прысутнічае якасці афіцыйнага герба у 5 гарадах і в одной вобласці Рэспублікі Беларусь. І для мяне было вельмі дзіўна чуць аргумент суддзі, што, маўляў, ваш герб бачны з дарогі. Ну і што? Паедзьце на плошчу сцяга афіцыйную дзяржаўную, вот, якая там каля праспекта на пераможцаў, дзе ёсць выявы ўсіх абласцёў Рэспублікі Беларусь, там ёсць выява Віцебскай вобласці, дзе ёсць пагоня. І таксама, пэўна, бачна з дарогі. Но гэта просто, ну, ведаеце, гэта як я это кажу, мягко выражаясь, вельмі широкі погляд направо. То есть мы присутничаем просто про каком-то суцэльным кафкіянстве, когда садят за снегавікі чырвона-белага колеру, и там за фіранкі и так далее и тому подобное. У гэтых гэтай сітуацыі, калі ну фактычна вось вы зараз знаходзіцеся пад пагрозай крымінальнага пераследу, і вы асабіста у тым ліку, як вот у гэтых умовах як працуюць праваабаронцы? Ну, конечно, мы зрабілі пэўныя карэктыроўкі сваёй працы в звязку з тым, што зараз адбылося, і у нас есть пэўныя тэхнічныя страты, да, то есть у нас тэхніку просто-напросто сканфіскавалі шмат дзе, ну, мой кампутер таксама увалаклі з офіса. Вось, і але тыя накірункі асноўныя дзейнасці, які мы робім, мы працягваем, гэта маніторынг судоў, гэта маніторынг адміністратыўных працэсаў, гэта працяг дакументавання ахвяраў катаванняў, і в прынцыпе вся эта дзейнасць, якая у нас сюды была і прысутнічала, публічная, яна застаецца, і наш сайт, які актыўна працуе, так скажем, інфармуе і беларускую грамадскасць, і міжнародную пра тое, што адбываецца. Ну і адпаведна мы праводзім і аналітычную працу. Уже некалькі дакладаў было ў намі падрыхтавана па выніках апрацоўцы інфармацыі па тых жа катаваннях, па умовах утрыманняў, і гэту працу мы будзем працягваць. Ну мы будзем ее працягваць настолькі, наколькі гэта будзе магчыма. Дарэчы, вось Грыша Шарапаў пытаецца: Грыша, я разумею, што вы спяшаліся, але ўсё ж таки пішыце без памылак, ну хаця б такіх памылак, якія не даюць магчымасці канкрэтна разабраць, што вы хочаце спытацца. Ну я так разумею, спрабую. Распачынаць зараз нечага дамагчыся ў сферы правоў працоўных, санітарныя ўмовы на працоўным месцы, мае сэнс, ці это таксама бессэнсоўна зараз у гэтым? Ну я так разумею, што зараз спасылаюцца на тое, што дэфолт права ў нас, вот ёсць сэнс? І дэфолт права тотальны, і тут трэба ж разумець, што калі такой дэфолт адбываецца, ён не закранае только пэўную групу. Это як бы працуе супраць усяго грамадства, якія б сферы не ўзялі. У дадзены канкрэтным выпадку гэта хутчэй, напэўна, уже прерагатыва прафсаюзаў, але все мы разумеем, што нашы афіцыйныя прафсаюзы, яны мала дбаюць пра правы працоўных, прямо скажем, так? Інакш бы яны, напэўна, задавалі пытанні адносна сістэмы контрактнай, якую даўно крытыкуюць, гэтых кароткатэрміновых контрактаў, всех гэтых добраахвотна-прымусовых выганаў на суботнікі і так далее. Але гэтыя пытанні іх не турбуюць, бо Федэрацыя прафсаюзаў у нас збірае подпісы за дзеючага прэзідэнта. Вось, а незалежныя прафсаюзы, яны, як і іншыя, скажем, структуры незалежнага грамадства, знаходзяцца ў досыць цяжкім становішчы, каб дамагчыся сапраўды абароны нейкіх інтарэсаў працоўных. Карпіратар піша, или капря, ну, карацей кажучы, неважно, наш глядач піша: у мяне на аўтанумары афіцыйны рэгістрацыйны знак, і пагоня, і БЧБ. Ну, як канстатацыя, пытанне не задаецца, але я так разумею, што ў нашай сітуацыі
было б жаданне, як кажуць, могуць прыдрацца да ўсяго, што захочуць. Безумоўна, уже ёсць практыка, ці не, калі не памылюся, в Гомелі, калі чалавека прыцягнулі да адміністратыўнай адказнасці за адзіночны пікет, таму што ў яго машыне был чырвона-белы сцяг, а ў машыне пры гэтым яго не было на гэты момант. Ну, але это расцанілі як пікет. Акрамя таго, і зараз у нас цэлы блок зменаў заканадаўства чакае, і з 1 сакавіка, як мы ведаем, вступае ў дзеянне новы адміністратыўны кодекс, ну, кодекс об адміністратыўных правапарушэннях і працэсуальны выканаўчы кодекс об адміністратыўных правапарушэннях. Дык вось, там аднавілі артыкул пра выкарыстанне незарэстраванай сімволікі, калісьці такі быў даўныя часы, таксама в КАПе, але той, што быў, ён прадугледжваў адказнасць за выкарыстанне такой сімволікі падчас масавых мерапрыемстваў. Гэта, наколькі я ведаю, я яшчэ не бачу яго, праўда, але нібыта ён будзе прадугледжваць ввогуле выкарыстанне незарэстраванай сімволікі неважна дзе. Таму тэарэтычна, да, ёсць такая пагроза, што тыя аўтааматары, якія будуць выкарыстоўваць чырвона-белы сцяг, герб пагоні, нягледзячы на тое, што унесены ў рэестр дзяржаўных гістарычных каштоўнасцяў, могуць стаць ахвярамі такога вось пераследу. Як суддзя ў Салавёва пыталася: а вы што не ведаеце, што гэты герб пагоня зараз выкарыстоўваецца пратэсным рухам? Ну вот і вся як бы матывацыя прыцягнення да адказнасці. Его зараз выкарыстоўвае пратэсны рух. Ну так пратэсны рух шмат чаго можа выкарыстоўваць, і это не азначае, што чалавек не можа гэта выкарыстоўваць в іншых абставінах. Ну, тут, безумоўна, такая дзіўная сітуацыя, таму што вось я пытаўся у дэлегаткі ўсебеларускага народнага схода, дэпутаткі Мінгарсавета Ольгі Цісаковай, кажу, ну вот людзі, якія там сабраліся, яны разумеюць, што зараз у нас адбываецца дэфолт права, што вот законы фактычна не працуюць. Яна кажа, самае дзіўнае, што яны перакананыя, што законы працуюць і працуюць правільна, так як яны прапісаныя. Гэта мы іх неправільна разумеем. Так вот скажыце мне, вот як юрыст, можа такое быць, што вот ёсць закон. І вот мы, здаецца, жылі ў адпаведнасці з гэтым законам. Мне былы міністр унутраных спраў неаднаразова казаў, што чырвона-белы сцяг не забаронены. Ну, а сёння мы стыкаемся, оказывается, вот и забаронено. Не быў забаронены, будзе забаронены. Ну, то есть, чым справа? Я казал, Микита Хрущев, мы, советские граждане, сами пишем свои законы, да, в чым проблема? Но я вам скажу, як юрист и як правоабаронца, што заканадаўча можна абгрунтаваць все, што заўгодна. І гісторыя такіх прыкладаў ведала шмат. І все законы Трэцяга рэйха тоже былі законы. І все законы рознага кшталту рэжымаў, там, я не ведаю, паўднёва-афрыканскіх таксама былі законы. Але закон і права гэта розныя рэчы. Таму што закон мусіць адпавядаць міжнародным стандартам у галіне правоў чалавека найперш. А закон можа іх парушаць. І гэта азначае, што это просто нікчэмны закон. Ён сутнасць і дух гэтага закона, яна нікчэмная, таму што она парушае нашы фундаментальныя правы і свабоды. Свабода мірных сходаў, выказвання свайго меркавання. Я маю права на выказванне свайго меркавання. І ніхто не можа мне яго абмежаваць. Толькі ёсць там, да, дапушчальныя абмежаванні, кшталту там распалення варажнечы, прапаганды вайны і так далей, і так далей. Мае погляды могуць не падабацца ўраду. Яны могуць быць, нават выглядаць, можа быць, правакатыўнымі да ўрада, але гэта моя свабода, я маю права гэта выказваць. Тое самае са свабодай мірных сходаў. Я мірна рэалізую сваю свабоду. Я не ўяўляю ніякай пагрозы, ні нацыянальнай бяспекі, ні грамадскай бяспекі. І меня толькі за гэта садзяць турму. Гэта ёсць парушэнне правоў чалавека просто-напросто. Ну, тут, безумоўна, можна спрачацца ў тым сэнсе, што, ну, калі вот я на пазіцыі, так сказать, як там 80%, у якіх там перакананы Лукашенко, я скажу, што вы ж вот выступаеце супраць Лукашэнкі, а значыцца вы супраць нацыянальнай бяспекі Беларусі. А это розныя рэчы. І пра это ўжо шмат гаворана, перегаворана, пісана, перапісана. Для нас розныя рэчы, а для іх выступаць супраць Лукашэнкі гэта маё права, і крытыкаваць яго таксама. Валентин, вы сказали, калі пералічвалі тое, чым займаюцца зараз вот праваабаронцы той же самай вясны, але я думаю, што і беларускага хельсінскага камітэта, гэта вот рэгістрацыя таго, што адбываецца ў судах, якія правапарушэнні. Але, ну, калі браць увогуле працу вясны, ну, раней, да прыкладу, то я ведаю, што вельмі шмат людзей звярталася да вас па юрыдычную дапамогу, у пошуках, ну, там, магчымасці, каб вы там абаранілі правы. Зараз людзі звяртаюцца
ну я ведаю, што звяртаюцца безумоўна, але ці ёсць рэальна магчымасць дапамагчы? Ну, звяртаюцца, канешне, і нашы грамадскія прыёмныя, дарэчы, калі я казаў тое, што мы робім і працягваем рабіць, яна працягвае працу, і шмат у тым ліку, што робіцца онлайн. Але калі казаць пра магчымасці рэальна дапамагчы, ну, ва ўмовах прававога дэфолту абараніць свае правы на нацыянальным узроўні фактычна немагчыма. Давайте скажем проста і шчыра. Мы маем па апошняй інфармацыі, якую агучыла наш урад, любезна предоставив эту інфармацыю у Совет па правах чалавека ААН, больш 4000 скаргаў было пададзена, заяваў на ўзбуджэнне крымінальных справаў за, значит, выкарыстанне катаванняў, фізічнай сілы і так далей. А колькі крымінальных справаў мы ведаем збуджана? Это УАН было толькі пададзена. Но не, гэта УАН нашу статыстыку предоставили. Да. Так вот, я просто удакладню лічбу, якую назваў Валянцін. 4644 так. Было пададзена скаргаў у органаў папярэдняе расследаванне. Вось, то есть это тыя скаргі, якія людзі падавалі ў следчы камітэт, у пракуратуры з дапамогай праваабаронцаў, тым ліку і вясны і іншых нашых калегаў. І што мы маем на выхадзе? Мы не маем ніводнай крымінальнай справы узбуджанай па гэтых фактах і ніводнага выпадку, калі б супрацоўнікі міліцыі былі прыцягнуты да адказнасці за тое, што яны перавысілі свае паўнамоцтвы і ўжывалі катаванні. Вось, і так па іншых накірунках, да, па выпадках смерці мы ведаем уже адмоўлена ўзбуджэнне справаў. Шута ўвогуле прызнаны вінаватым і там прысуд ад дачынення да яго вынесены, ну а ясна, што он не будзе выконвацца ў сувязі са смерцю абвінавачанага. Ну, вось, і зараз я ведаю, што і вясна, і іншыя праваабарончыя арганізацыі шмат высілкаў прыкладаюць на максімальнае выкарыстанне міжнародных механізмаў. І тут трэба сказаць, канешне, што іх замала. Іх замала яшчэ і па той прычыне, што Беларусь не з'яўляецца сябрам Рады Европы. Мы не ратыфікавалі Еўрапейскую канвенцыю, і Страсбургскі суд да нас недаступны, то есть мы па-за этой еўрапейскай сістэмай рэгіянальнай абароны праў чалавека. Застаецца ААН, і ну, але аановскія механізмы, яны, як і ўсё міжнароднае права, оно мягкае, оно разлічана на добрасумленнасць дзяржаў, якія добрасумленна выконваюць узятыя на сябе абавязальніцы в галіне правоў чалавека. Таму зараз вельмі шмат вядзецца гаворкі і пра выкарыстанне універсальнай юрысдыкцыі, то есть працэдур, калі замежныя краіны могуць узбуджаць крымінальныя справы незалежна ад тэрытарыяльнасці здзейсненага злачынства і грамадзянства тых, хто іх здзейсніў. Такая праца вядзецца, я ведаю, што такая праца вядзецца і тым жа офісам Святланы Ціхановскай, і ў гэтым накірунку мы спрабуем як бы рухацца. Хаця, канешне, таксама зразумела, што нават калі асобы будуць прыцягнуты да адказнасці, калі яны фізічна не знаходзяцца на тэрыторыі гэтай краіны, ясна, што іх ніхто там не арыштуе, не затрымае. Вось, ну, але ну, такая сітуацыя. Мы спрабуем актыўна дзейнічаць, взаимодзейнічаць аановскімі спецыяльнымі працэдурамі, спецдакладчыкамі, з дагаварнымі працэдурамі. Вот гэтыя слуханні, якія адбыліся ў Савеце па правах чалавека ААН, і даклад Верхоўнага камісара па правах чалавека ААН, таксама, канешне, шмат чым грунтуецца на той інфармацыі, якую прадастаўляюць беларускія праабаронцы. Вось, дарэчы, пытанне узгаданае за забойства і прысуд таму ж самому Шутаву. Ці могуць сваякі Шутава, Віхара, Бандарэнка і іншых звяртацца па міжнароднай юрысдыкцыю у сілу саботажа расследавання іх забойстваў? Ну, тэарэтычна так, практычна гэта, канешне, будзе троху складаней, напэўна, зрабіцца, але я думаю, што тэарэтычна так, таму што гэта з нашага пункту гледжання, з нашай ацэнкі, все гэтыя выпадкі сталіся вынікам перавышэння тых паўнамоцтваў, якія ёсць у міліцыі, выкарыстанне звыш сілы і непрапарцыйнай сілы, тым ліку і агнестрэльнай зброі, летальнай, нелетальнай, але выніку гэтага загінулі людзі. І матывацыя ўладаў, чаму яны не збуджаюць справы супраць того ж Тарайкоўскага, ну яны несур'ёзныя. То есть ён там дэманстратыўна там стаяў, яны не ведалі, хто ён і што ён, таму яны яго вырашылі проста застрэліць. А па-іншаму неяк прыняць захады для таго, каб яго затрымаць, калі была такая нагода, это немагчыма было. Толькі так вот, толькі застрэліць чалавека. Таму, канешне, гэта вымагае адпаведнай рэакцыі, і в прынцыпе мы свае меркаванні на эту тэму ўжо неаднаразова выказвалі і выклалі
у сваіх дакладах. Я думаю, што зараз, не думаю, а упэўнены, зараз мы працуем над заключэннем па справе того ж Курдзюкова, таму што ўсё ж таки это вельмі сур'ёзнае абвінавачванне, замах на забойства, конечно, оно патрабуе ад нас адпаведнай аргументацыі, чаму мы не згодныя з дадзеным прысудам і што мы ўвогуле пра гэта думаем. Мы это такі дакумент зараз рыхтуем. Ну вось, такі вось мой адказ. Дарэчы, калі вот пра гэта загаварылі, былі ж канкрэтныя відэокадры з таго ж самага фрунзенскага РУС, дзе людзей збівалі. Потым былі кадры, як там яшчэ у там актавай зале ці ў спортзале людзей катавалі. Сведчанняў пра катаванні шмат. Вот тут-то Курдзюкова замах на забойства, якога, можа быць, і хутчэй за ўсё і не было. А вот па гэтых фактах, ну, некуды. Я так разумею, што звяртацца тут у Беларусі не мае сэнсу. Там вот падавалі, я ведаю, з этой нагоды таксама і прадстаўніку ААН па Беларусі гэтыя ўсе дакументы. Вот які вынік? Ну, я сказаў бы так, што калі б была на тое палітычная воля, то расследаваць гэты выпадкі не так цяжка тэхнічна, так, і відэо сапраўды дастаткова. Ёсць відэо з ЦИП, дзе праз шэраг праганяюць людзей, якія туды прыбылі, збіваючы іх там і нагамі, і палкамі. Некаторыя супрацоўнікі міліцыі там нават без масак, яны не хаваюць свае твары. Таму, в прынцыпе, тэарэтычна это все можна лёгка установіць. Хто это было, што за падраздзяленне, чаму яны так рабілі і так далей. Но просто гэта ёсць палітыка ўрада. Это тут трэба сказаць і назваць усё сваімі імёнамі. Гэта ёсць палітыка ўрада. Гэта катаванні не былі выпадковымі. Гэта было, я ўпэўнены, санкцыянавана на самым высокім узроўні. Ну, товарищ Карпенков нам, в прынцыпе, пра это все расказаў, да, ужо, і нам все, в прынцыпе, зразумела. І гэта был акт застрашэння, гэта быў акт, як бы, карны, калі людзей просто пакаралі за тое, што яны выступілі супраць дзеючага кіраўніка дзяржавы, супраць дзеючага палітычнага рэжыму. Это палітычна матываванае катаванне. Таму не будзе ніякага расследавання. Это зразумела. Тут на нацыянальным узроўні яго не будзе. Яны, прадстаўнікі спецслужб, атрымалі карт-бланш фактычна на любыя дзеянні. І як мы бачым, нават калі адбыліся забойствы, то ніхто за гэта не панёс ніякай адказнасці. Як працяг, ось дасведчаны, відаць, наш слухач у пэўным сэнсе юрыдычнага права, ці магчыма у межах спраў па міжнароднай юрысдыкцыі дадатковыя матэрыяльныя іскі, каб прымусіць дзяржаву плаціць пацярпелым? Ну, я так разумею, што калі адбываецца крымінальны працэс, то па аналогіі з нашым правам афіцыйна прызнаныя пацярпелыя маюць права заяўляць нейкія матэрыяльныя кампенсацыі. Вось. Но пакуль што, бачыце, у нас няма ніякага прэцэдэнта, каб сапраўды суд асудзіў кагосьці і вынес нейкі вердыкт. Хаця такіх спраў шмат. Апошняе, вот тое, што была в Нямецчыне, датычылася прадстаўніка спецслужбаў сірыйскіх, якога апазналі уцекачы сірыйскія на тэрыторыі Нямецчыны. Но там прасцей было, бо ён там быў на тэрыторыі. Ён зараз быў асуджаны, па-моему, ці на не 3,5 гадоў пазбаўлення волі, акурат за катаванне і затрыманне адвольныя людзей у Сірыі. Ну, вот Макс Решетник пытается, ну, ці можа быць так вот, калі ўжо доказаны дэфолт права, чым будуць займацца юрысты, у чым іх праца сёння і чым юрысты зарабляюць? Можа, пора на навучэнне накіраваць сілы. Ну, калі глядзець, як адбываюцца суды, то можна сказаць, што і ў адвакатах няма сэнсу. Вот, ну, але... Ну, адвакатах сэнс все ж таки ёсць, я б тут не пагадзіўся, таму што ў любым выпадку выказванне пазіцыі абароны па справе гэта вельмі важна. Таму што вельмі часта гэта сфармуляваная пазіцыя, яна адлюстроўвае тое, што проста это незаконныя, нікчемныя прысуды, якія проста з'яўляюцца нічым іншым, як палітычна матываваным пераследам ці парушэннем правоў чалавека. Да, адвакатаў, напэўна, мала слухаюць, і суды будуць выносіць тыя прысуды, якія яны выносяць. Хаця, канешне, ёсць і выпадкі, калі ўсё ж такі адвакаты дамагаюцца мінімізацыі нейкіх наступстваў, да, перекваліфікацыі на больш мяккую частку артыкула.
ці калі нейкі артыкул просто здымаецца з абвінавачвання. Такія выпадкі ёсць. І вот же ж вот сітуацыя Віцебску апошняя з гэтай дзяўчынай, якую асудзілі на 1,5 гады пазбаўлення волі, яна першапачаткова абвінавачвалася па часткі другой 339-го хуліганства групай асобаў, і там адказнасць да 6 гадоў пазбаўлення волі, што, дарэчы, пракурор прасіў. Але ўсё ж такі была перакваліфікавана на частку першую, і там, да, яе пасадзілі ў турму, але не на 6 гадоў, скажем так. Ці калі людзям выносяць абмежаванне волі без накіравання, мы ўжо гэтаму радуемся. Калі чалавека вызваляюць з-пад варты, мы вынеслі хімію, а мы радуемся, што яго не пасадзілі ў турму. Такія вот часы насталі. Таму я не згодны, адвакаты, і вельмі шмат адвакатаў нашых, якія займаюць прынцыповую пазіцыю, і яны ў дадзеным выпадку, яны таксама як праваабаронцы фактычна. Яны прафесійныя абаронцы правоў. І мы ведаем, што шмат хто з іх пацярпеў за гэтага, да, пазбавілі ліцэнзію тую ж Людмілу Казак, іншых адвакатаў, якія в этом годзе ўжо сталі ахвярамі такога ціску і з боку Міністэрства юстыцыі і пазбавіліся сваіх ліцэнзій менавіта за сваю прафесійную прынцыповую дзейнасць. Да, вось такая ситуация. Валентин, давайте вернемся до вось гэтых прапанаваных зменаў у крымінальны кодекс. Асабліва мяне уразіла, вот, калі атрымліваецца так, што калі чалавек 2 разы затрыманы ці 2 разы атрымаў 23-34, удзел там у масавым мерапрыемстве, то наступае ўжо з другога ці ўжо калі там з 3-го раза затрымання не адміністрацыйная, а крымінальная адказнасць прапануецца, так? Так, прапануецца такі варыянт, то есть адміністратыўная прыюдыцыя, так скажем, устанавливается за парушэнне парадку правядзення арганізацыі масавых мерапрыемстваў. То есть на працягу года спачатку адміністратыўная, паўторна крымінальная. Але тут трэба сказаць, што мы маем з цэлым блокам такіх зменаў, як я не ведаю называць, контррэвалюцыйных, да? Якія навеяны гэтымі падзеямі. І гэта цэлы вялікі блок, які, скажем так, калі будзе прыняты ў тым выглядзе, які прапаноўваецца, ну, ён вельмі сур'ёзна ускладніць нам жыццё, то есть фактычна гэта все заканадаўства скіраванае на пераслед іншадумства. Гэта і закон о супрацьдзеянні экстрэмізму, гэта і закон о, значит, замежных агентах, якія зараз таксама там вядуцца дэбаты пра гэта. Это і цэлы шэраг зменаў, крымінальны кодекс, крыміналізацыя фактычна парушэння парадку арганізацыі масавых мерапрыемстваў, як вы сказалі. Дыскрэдытацыя Рэспублікі Беларусь, это артыкул у нас ёсць в крымінальным кодексе ўжо даўно, але яго прапануюць мадыфікаваць такім чынам, што фактычна любая публічная крытыка урада можа быць крыміналізавана. Калі яны скажуць, што это заведама ложная інфармацыя, ну, конечно, вся інфармацыя заведама ложная. Мы гаворым, што людзей катавалі, яны кажуць, што это фейк, і нехта там дупы пафарбаваў просто фарбай, а ввогуле это нічога не было. Конечно, это ложная інфармацыя. Таму гэта вельмі небяспечныя тэндэнцыі, канешне, якія нас вельмі турбуюць, і мы зараз спрабуем прадпрымаць нейкія захады на гэты конт. Ну, прыватнасці мы з калегамі вот абмяркоўвалі з Хельсінскага камітэта, я ведаю, што яны звярнуліся в Венецыянскую камісію Рады Европы, каб тыя зрабілі заключэнні тых законапраектаў, якія нам уже доступныя і вядомыя, ну, вот супрацьдзеянні экстрэмізму, напрыклад. І нам трэба просто тут уздымаць вельмі моцны шум на гэты конт. Але глядзіце, Валентин, мы, конечно, вельмі удзячныя, скажем, Верховному камісару Арганізацыі Аб'яднаных Нацый па правах чалавека Мішэль Бачэлет за тое, што яна прысвяціла столькі часу, звярнула ўвагу, працытавала, выказала пазіцыю. Зараз, вось, як вы кажаце, Хельсінскі камітэт беларускі звярнуўся в Венецыянскую камісію, яны вынесуць свой вердыкт па гэтых зменах. Але вот што? Вот дапаможа гэта неяк выправить, не выправить, или облегчить ситуацию? Ну, я думаю, что все в комплексе, конечно, может дапамагчы, потому что Беларусь зараз находится под вельмі жорсткай крытыкай на ўсіх міжнародных пляцоўках, сябрамі якіх яны з'яўляюцца. Ну, прыватнасці ААН, і гэта ўжо не першае слуханне Радзе па правах чалавека, і тут Верховны камісар прадставіў свой даклад. Гэта і АБСЕ, і маскоўскі механізм, як вы ведаеце, быў запущены і таксама там скончыўся дакументам. Канешне, як я сказаў, міжнароднае права, ну, мягкае. Мы не можам чакаць, што прыйдзе добры дзядзя і наругае тут всех кепскіх міліцыянтаў і кудысьці іх там засадзіць. Але в комплексе з палітычнымі інструментамі, якія могуць паследаваць пасля такіх дакладаў ў міжнародных пляцоўках, гэту сітуацыю можа выправіць. Якія могуць быць сляды? Наступствы?
Ну, палітычныя інструменты, гэта уже мы гаворым не в кантэксце тых абавязальніцтваў міжнародных Беларусі, межах ААН там, ці АБСЕ, а палітычныя інструменты, якія могуць ужывацца асобнымі краінамі ў звязку з грубейшымі парушэннямі правоў чалавека ў той ці іншай краіне. Таму што мы, як праваабаронцы, зыходзілі і заўсёды зыходзім з таго, што правы чалавека гэта не ўнутраная справа дзяржавы. Не ўнутраная справа. Это не значит, што дзяржава можа рабіць са сваімі грамадзянамі все, што заўгодна, і міжнародная супольнасць ніяк не будзе на гэта рэагаваць. Не, она павінна рэагаваць на гэта. Таму могуць быць самыя розныя наступствы, якія мы ўжо в прынцыпе назіраем. Я маю на ўвазе санкцыі з боку еўрапейскага звязу краінаў еўрапейскага звязу США, Великабрытаніі. Яны могуць быць персанальныя, яны могуць быць і эканамічнага характару, то есть самыя розныя. Як доўга можа цягнуцца прававы дэфолт і што насамрэч адбываецца з сапраўднай злачыннасцю? Ну, не ведаю, пра сапраўдную злачыннасць можа пытанне не да Валянціна, але я вось сачу за тэлеграм-каналам, да прыкладу, там следчага камітэта і МУС тэлеграм-каналаў. І дык вось там на каких-нибудь 3, а то і 5 паведамленняў пра тое, што там затрымалі там удзельніка деструктыўнага тэлеграм-канала, затрымалі таго, хто там некалі там нешта нібыта можа быць зрабіў у дачыненні да міліцэйскай машыны, адно паведамленне пра тое, што там вось затрымалі нейкіх сапраўдных злачынцаў. Так вот, першае, на ваш погляд, як доўга можа працягвацца гэты прававы дэфолт? Ну, ведаеце, з гэтага стану выхадзіць, напэўна, праваахоўным органам будзе вельмі складана, таму што адбываецца пэўная дэфармацыя, як бы прафесійная, дэградацыя. Яны дапускаюць такія віды, такія рэчы, якія, можа быць, раней, можа, і дапускаліся, але, прынамсі, не афішаваліся. Зараз яны паказваюць збітых людзей на камеру, якія там нешта прызнаюцца, да, і всем відавочна, што чалавек быў збіты, дачыненне да яго катаванні выкарыстоўвались, толькі што. А зараз вы яго здымаеце і паказваеце, як он там у нечым прызнаецца. Забываючы, напэўна, пра тое, што ёсць прэзумпцыя невіновнасці у нас Канстытуцыі. Это ўжо нікога не цікавіць. Вось. І з гэтага выхадзіць вельмі цяжка, таму што людзі прызвычаиваюцца да такіх вось метадаў працы. Конечно, я разумею, што ў нас все на ручным кіраванні знаходіцца ў краіне, да? І мы ўжо бачылі это неаднаразова, калі за крызісамі наступае некая пэўная адліга, якая можа быць абумоўлена абсалютна рознымі фактарамі, збольшага, канешне, знешнепалітычнымі, геапалітычнымі нейкімі чыннікамі. І тады нібыта ўжо і ўзровень рэпрэсій змяншаецца, і яны застаюцца, і кантроль над грамадствам застаецца, але ўзровень гэтых рэпрэсій змяншаецца, ўзровень ціска змяншаецца, нібыта з'яўляецца магчымасць для больш нейкіх дзейнасці і нават там нейкіх падобій дыалогаў там, ну, прыватнасці, я маю на ўвазе спробы дыалогу там з прадстаўнікамі праваабарончай супольнасці. Потым наступае рэзкі крызіс, калі это ўжо перарастае зусім іншыя формы. Не ведаю, цяжка сказаць. Всё будзе залежаць ад таго, як будзе развівацца эта сітуацыя, наколькі доўга зацягваецца вось гэта вот перыяд гэтага крызісу глубокого з правамі чалавека. А я тут пагаджуся з Мішэль спадарняй Бачэлет, і это тое, пра што мы ўжо даўно гаворым, беларускія праваабаронцы, што мы маем справу з глыбокім крызісам правоў чалавека. І прававы дэфолт — это частка гэтага крызісу. Вось, калі гэта закончыцца, я не ведаю, мне цяжка сказаць. Можа быць, какой-то там трансфер улады там нам абяцаюць, там нейкія рэферэндумы там канстытуцыйныя. Я не ведаю, цяжка сказаць. Ну, мы бачылі сёння такі вот прыклад трансфера ўлады. Замест Александра Лукашэнкі узначалі УНАК Віктор Лукашенко. Ну так. Вот вам. Да, это трансфер такі ўлады, да, міні. Да, але все одно, той, хто зойме эту новую пазіцыю, верагодна, яму захочацца выглядаць больш прывабным і лепшым, і ён падумае пра нейкую там адлігу. Ну, то есть розныя сітуацыі могуць быць, і тут таксама цяжка сказаць, ці мы на піку гэтых рэпрэсій. Это таксама невядома. Калі вот это заканадаўства, блок гэты, які прапануюць, будзе прыняты, то
верагодна, што пік мы еще не бачылі. І калі ўвесну будуць людзі выходзіць на вуліцу, якая будзе рэакцыя ўладаў, верагодна, што гэты пік еще нас чакае наперадзе, і палітзняволеных будзе там в 5 разоў болей, чым іх ёсць на зараз, напрыклад. Это цяжка сказаць. Но у нас и так, вот по звестках правоабаронцаў 251 на сёння. По-моему, ніколі ў гісторыі Беларусі столькі такой колькасці не было палітвязняў. Ну вот сегодня будет 258, потому что еще 7 человек, вот лiterально зараз в 16:00 будет обнародована черговая заява, и тут трэба адзначыць, что гэта не канчатковая лічба, потому что яна будзе павялічвацца кожны тыдзень па меры збору інфармацыі, апрацоўвацца яе і прыняццю нейкіх рашэнняў. Я думаю, что реально колькасць палітвязняў она можа быць каля 300-400 чалавек, і гэта сапраўды неверагодныя нейкія лічбы, якіх у нас ніколі не было. А в кантэксце той інфармацыі ад следчага камітэта, што у нас 2300 там крымінальных справаў, ну это справа, да, не зразумела, сколько там фігурантаў, але можна предположить, што там верагодна, што каля 1000 можа чалавек вядзецца гаворка. І это, ну это хіба параўнальна з вайсковым становішчам Польшчы 80-х, напэўна. Дзякуй вялікі. Ну што ж, нават не ведаю, што тут на заканчэнне сказаць. Будзем спадзявацца, што нешта зменіцца і зменіцца ў лепшы бок. Дзякуй вялікі. Валентин Стефанович, юрыст праваабарончага цэнтра «Вясна», Зміцер Лукашук былі з вами у сумесным стрыме Еўрарадыё і Е-прамовы. Всяго добрага.